Усім прывітанне. У гэтым відэа я адкажу на пытанні: было ці не было ў польскай школе? Першае пытанне. Прыніжалі ацэнку толькі за тое, што я іншаземка. Ніколі такога не было. Мне трапляліся толькі адэкватныя настаўнікі, якія наоборот памагалі мне ў вывучэнні польскай мовы. Напішыце, дарэчы, у каментарах, а як у вас, калі вы вучыцеся за мяжой? Ці спісывала я калісьці, а калі спісывала, ці бачылі гэта настаўнікі? Ну, хто наогул не спісывае? Адназначна было. Шчыра кажучы, я лічу, што ў гэтым няма нічога дрэннага, таму што калі ты сапраўды прыгатаваўся, напісаў шпору і выкарыстаў на гэта свой час, то гэта нармальна. А ці бачылі гэта настаўнікі? Ну, сапраўды я не ведаю, альбо не бачылі, альбо проста не давалі мне паняць, што бачылі. Ось. Все ж таки я сижу за первой партой, для мяне даверу больше. Булінг за нацыянальнасці не было. Звычайна, калі я кажу, што пераехала з Беларусі, то ўсе цікавяцца і просяць распавесці ім пра маю сітуацыю. Адзінае, канешне, трэба заастрыць увагу на тым, што ёсць малодшыя дзеці, якія не ведаюць сітуацыю і ў сувязі з гэтым вас могуць пакрыўдзіць. Зрабіць яны могуць гэта вельмі проста, сваімі выказванні, напрыклад. Я зачастую проста услышалі ад калежанкі, калегі, друга, падругі, сяброўкі і сябра. У мяне ўжо была такая сітуацыя ў тыктоке, калі я вела прамой эфір. Да мяне падключыліся два школьнікі, якія былі, на пару гадоў малодшыя за мяне. І яны пачулі, што са сваімі падпісантамі я размаўляю на беларускай мове, подумали, что я украинка, и стали закидывать меня, вельми вульгарными выразами. Я на такое не отказываю, не крыўдую, и вам таксама гэта раю рабіць, тому что, просто не тратьте свой час и нервы. Пыталіся пра польскія карані. Было. Пыталіся, і нават больш скажу, перад заканчэннем школы я ввогуле рабіла цэлую прэзентацыю, за якую потым атрымала адзнаку. Рабіла я яе на тэму моё акружэнне, на якой паказвала сямейнае дрэва і распавядала гісторыю нашай сям'і. У вас туалет для дзяўчынак і для хлопчыкаў разам? Не. Так, конечно, для аматараў прапаганды, калі б я зараз сказала, што так, гэта было просто сукцэсам і такой велізарнай радасцю, але у маім жыцці я такога не сустракала. Шчыра кажучы, Польшча адна з самых адсталых краін па прыняцці іншых арыентацый, скажем так, але я ведаю, што ў некаторых школах гэта сапраўды існуе. Пра адну з такіх школ нам распавядала наша настаўніца па польскай. І, боже, бачылі вы б яе твар і незадаволенасць. Это что-то с чем-то. Так что можете не переживать, а раптам аматор пропаганды, то можете переживать, потому что поляки до гэтага ставятся досыць скептычна. Постоянно блытаюць з украінкай. Не постоянно, але было. В соцсетках я лічу, што гэта рэч абсолютно нармальная, і калі вам у каментарах хтосьці піша, што ой, а гэта ж украінка, ой, а гэта ж суржык, і нешта такое. Часто, калі людзі пішуць каментары, яны робяць гэта ў парыве эмоцый, не думаючы, што яны самі сабе выставляюць дурнямі, але ў жыцці я практычна такога не сустракала. Хіба што чалавек можа проста забыцца, што я не украінка і размаўляць са мной па суржыку, а палякі ввогуле гэтага не робяць, яны ніколі мяне не блыталі з украінкай. Выганялі кагосьці са школы? Не было. Але зараз я буду казаць пра тое, што я ведаю. Не буду, канешне же, упамінаць хто, што, калі і што там такое было. Была сітуацыя на мяжы, калі, канешне, верыць чуткам. Хацелі выгнаць, але не выгналі. Фізкультура ў ліцэі было і ёсць. Я не ведаю, чаму вас так цікавіць гэтае пытанне, тому што, вучоба ў ліцэі, яна практычна не адрозніваецца ад вучобы ў школе. Адзінае, стала вучыцца прыемней, таму што я брала для сябе кірунак, які люблю. Тых прадметаў, якія я люблю, іх стала нашмат больш. Казалі, што памылкі гэта дрэнна. І было, і не было. Калі вам попадуцца маладыя настаўнікі, то ёсць шанец на тое, што ўсё ж такі вам не будуць тыкаць на памылкі. Але ёсць і такія, якія перад усім класам могуць адчытаць. Так што фортуна справа такая, але мне ў 90% случаев падались настаўнікі, якія былі, вельмі адэкватныя. Пыталі ў дошкі. Вядома ж было. Але ў Польшчы гэта здараецца нашмат радзей, чым у нас. Тут вучаць менш вершаў, а адказаў ля дошкі ў пачатку рока, практычна не практикуюць ніколі. Мы, канешне, выходзім на доску, калі там трэба вершнікі расказаць, нешта такое, там прэзентацыю зрабіць. Але па сваім вопыце скажу, што настаўнікі таксама могуць даваць выбар, хочаш ты пайти да дошкі ці застацца на сваім месцы і распавядаць гэта
тут. А, і так само, яшчэ цікавы факт, калі мы адказваем, то нам не трэба ўставаць, мы можам адказваць просто з месца. Бацькі ругалі за дрэнную адзнаку. Не было. А ўсё таму, што мои бацькі ўвогуле не ведаюць пра адзнакі. У нас такі дагавор, уся адказнасць ляжыць просто на мне. Я лічу, што гэта суперскі правільна, і калі вы стрэсуеце з гэтай нагоды, то просто пагаварыце з бацькамі, растлумачце, скажыце, што вам некамфортна ад празмернага кантролю і, мабыць, штосьці зменіцца. Гэта была толькі частка з вашых пытанняў. Я выберу некалькі наступных і адкажу на іх у адным з маіх будучых відэа. Подписывайтесь і ставьте подобайку. Пока-пока!